Ваше устройство нуждается в ремонте. Мы предлагаем бесплатную диагностику. Без звонков и поездок заберем прямо от вашей двери и вернем обратно. Перед ремонтом отправим ценовое предложение и продолжим только после вашего подтверждения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Пачніцы за отключение фена от электросетк. Гэта забяспечыць вашу бяспеку падчас працэсу абслуговання. Ачыстка фільтра. Знамце эфель мягкі знак ТРЗ фена, выкарыставаючы лёгкі намаган. Праверце, це ёсць знаем пыл бруд. Калтак, вымыйцы яга цоплай вадзе за мылам. Пацырп цпанае высыханне перад тым, як усталёвацца яга назад. Праверка шнура. Уважліва агледзьце шнур на прадмет пашкаджання. Калвы заважыл разрывы аб іншыя пашкаджан, неадкладна звярніцеся сервісны цэнтр. Ачыстка паветравода. Выкарыставайце мяккую шчотку або сцэнуты паветра, каб выдалць пыл за паветравода. Гэта дапаможа забяспечыць правільны патак паветра, не перагрузць рухавк. Тэхнічны агляд. Парайцеся за прафесіяналам для правядзення тэхнічнага агляду, як можа ключаць праверку СХ-кампанента, каб вызначыць магчымыя праблемы. Бясплатная дыягностыка. Мы прапануем бесплатную дыягностыку вашага фена Dyson HS01. Проста патэлефануйце нам, наши спецыялісты правядуць агляд вашага устройства. Паслуга забору устройства на доме. Мы прапануем зручную паслугу забору фена на вашем адрасе. Наш кур'ер прыедзе зручны для вас час, каб забраць прыладу для абслуговання. Цэнавая прапанова. Перш чым пачаць рамонт, мы прадаставім вам дэталёвая цэнавая прапанова, якая будзе ключацца ўсе неабходныя работы запчастак. Вы можаце прыняць рашэнне без як-небудзь абавязка. Заключны крок. Пасля завяршэння СХ-этапа абслуговання правіцца фінальную праверку фена, каб упэўніцца, што ён працуе як новы. Праверце, це няма шуму цэншых непрыемнасцяў працы. Рэгулярнае абслугованне. Мы рэкамендуем праводзіць тэхнічнае абслугованне кожныя 6 месяца, каб ваш фен служыў вам доўганадзейна. Ваше устройство нуждается в ремонте. Мы предлагаем бесплатную диагностику. Без звонков и поездок заберем прямо от вашей двери и вернем обратно. Перед ремонтом отправим ценовое предложение и продолжим только после вашего подтверждения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.